Эпидемия у чарговых месцах Беларуси. Мы ни одного мероприятия не отменяем. Ни одного. Мы едем паўсюль, где ховается информация. Если там знакомые какие-то где-то работают, говорят нам, мы уже там другим говорим. А так, чтобы что-то конкретно нам кто-то что-то говорил, нет, такого нету. Працуем, каб вы могли ведаць, калі мы не можем выходзіць у эфир со студыі, робім гэта праз інтэрнэт. Белсат-Зум. Статыстыку захворванняў на коронавірус паведаміў сам Александр Лукашенко. Гэта 18 350 выпадкаў у Беларусі, плюс 861 зарэгістраваны выпадак. Пры гэтым парад усё адно мае адбыцца. Вітаю гаспадарства, Сергей Падсасонны, Белсат-Зум. І таксама словы Лукашэнкі. Мы вас не чапаем, і вы нас не чапаеце. Гэта наконт параду. Аднак таксама сёння ў нашай праграме мы зазірнем у самыя розныя куткі нашай краіны, дзе вірус і падыход да яго вельмі нават чапае беларусаў. На відэасувязі з Менску гаспадар Юрый. Добрый дзень. Добрый дзень. Гаспадар Юрый, вядома, што вашу жонку заразілі каронавірусам у 6-й радзільні Менску, калі яна там знаходзілася. Цяпер яна дома, вы таксама дома. І што з'яўляецца галоўнай праблемай сёння для вас? Спустя уже 3 недели, как все прошло, главная проблема для нас сейчас – это здоровье ребенка. Вот. Мы не можем получить анализы, что с малышом новорожденным, и заражен ли он, не заражен, и лечение надо ему, не надо. Малыш же не может ничего сказать. Вот это главная проблема для нас, потому что здоровье мое и Екатерины, слава богу, стабильно. Стабильно, все нормально. Хотя у жонкі вашай таксама пацверджаны коронавірус, да. Але гэта праходзіць, я так разумею, у лёгкай форме. Нет, оно уже все самое страшное прошло, потому что, получается, ее заразили 6 апреля, и все самое страшное было с 10 по 17 апреля, вот, когда самое развитие было. Она 5 дней отлежала с температурой, у нее была лихорадка, у нее пропало обоняние, она не чувствовала запахов. Мы 5 дней сбивали температуру сами. И когда вызывали врачей на дом, то они, как, знаете, как в древности от чумных, подальше. Вот. Говорят, попейте там аугуметинчик и все. Што датычыць вашага немаўляці, то як выглядае справа? Калі гэты тэст быў зроблены дзіцяці, колькі вы часу чакаеце на адказ? Сейчас ждем. Было сделано, по-моему, 22 апреля. Его до сих пор мы ждем. Вот. Нет, 24. Ці з вами нейкім чынам кантактуюцца з лякарні, ці пытаюць пра стан здароўя і жонкі і дзіцяці? Значит, все, что касается взрослых, вот, нам приходится самим дозваниваться часами, чтобы узнать хоть какую-то информацию. Что на Екатерине приходится звонить во взрослую поликлинику, мне. По поводу ребенка, то, слава богу, все чуть лучше обстоит. Звонят практически ежедневно, спрашивают, если надо, подъезжают. Детские врачи. Калі глядзіце на гэтую справу, хто тут вінаваты? Лекары ці цэлая сістэма? Мы уже говорили, что виновата все система полностью вместе. Вот. Дозванивались уже главврачу в 6, заведующим отделением дозванивались, просили их дать какие-то комментарии, будут ли там как-то меры делать, улучшаться. Вот. Но, слава богу, благодаря вам все сдвинулось с мертвой точки, и есть шанс, что беременные в других роддомах будут защищены, потому что у нас знакомые сейчас уже тоже лежат в 5-м роддоме и говорят, что, ребята, благодаря вам, вашим этим статьям и всему остальному, началось шевеление, к беременным подходят только в защите, вот, неважно, здоровый врач, нездоровый врач,
всех в защите, и все максимальные меры защиты. Вот, все благодаря вам. Спадзяюся, што гэтае інфармаванне сапраўды дапаможа, і што лекары будуць рэагаваць на тое, што адбываецца. Дзякую вам за гэты каментар. Юрый з Менску пра сітуацыю, якая напаткала ягоную сям'ю. Дзякую. Да, спасибо. А тым часам у сталіцы ідзе падрыхтоўка да параду, і хаця Александр Лукашенко гаварыў пра тое, што мерапрыемства гэтае добровольная, до нас дайшла інфармацыя, што ў другім інтэрнаце Беларускага медычнага універсітэту студэнтаў заахвочваюць пайсці на парад за скасаванне усіх адпрацовак. Мы выехалі на месца. Я никого не критикую, но я отношусь к этому негативно. Нет. Я не собираюсь. Почему? Там же красиво будет. Не в такой ситуации. Здоровье дороже. Не пойду. Нет, я, пожалуй, воздержусь. Постараюсь избегать массового скопления людей. Как творческая личность этого общежития я состою в медунице, и мне не нужны отработки. У меня 10 отработок у специалей, 10 заведующих. Если они поставят мне эти отработки, то да, схожу на парад. На парад в связи с эпидемической ситуацией как-то не хочется идти вообще, поэтому, наверное, лучше так отработать. Там неизвестно, сколько будет людей и что там будет, поэтому, скорее всего, вряд ли я туда пойду, потому что я даже когда не с этой ситуацией тоже я не так часто прям ходила. У шэрагу краінаў еўразвязу, дзе прайшоў пік эпідэміі, пачынаюць здымаць пэўныя абмежаванні. Аднак узнікае пытанне, што з межамі. У Міністэрстве ўнутраных справаў Літвы паведамілі, што для грамадзянаў Расіі і Беларусі мяжа застанецца зачыненаю, прынамсі, да чэрвеня. Іншыя тэмы ў скароце. Сусветная арганізацыя здароўя занепакоеная наступствамі правядзення параду ў Менску 9 траўня. Асаблівае хваляванне міжнародных спецыялістаў выклікае магчымы ўдзел у святочных імпрэзах людзей сталага ўзросту. Паводле спецыялістаў, масавы збор людзей, пры якім немагчыма забяспечыць дыстанцыю 1,5–2 метры, павышае рызыку перадачы вірусу і далейшай распаўсюд эпідэміі. Раней Лукашенко заяўляў, што не збіраецца адмяняць параду перамогі, на які і без адміністратыўнага рэсурсу прыйдзе шмат людзей. Тым часам дэпутаты і сенатары Расіі могуць прыехаць на вайсковы парад у Менску толькі як прыватныя асобы. Пра гэта паведаміў намеснік старшыні Савету Федэрацыі Ільяс Умаханаў. У сваю чаргу лідар ЛДПР Владзімір Жырыноўскі заявіў, што правядзенне параду ў Менску – гэта цытата злачынства з боку Лукашэнкі, а таму браць удзел у гэтым злачынстве дэпутаты не павінны. У Расіі парад адменены, а Лукашенка заахвочваў гасцей з усходу прыехаць у беларускую сталіцу. Каля паўтысячы айчынных працаўнікоў міліцыі заразіліся каранавірусам, паведаміў міністр унутраных справаў Юры Караеў. Паводле міністра, гэтую лічбу можна лічыць поспехам, паколькі хворых магло быць у дзясяткі разоў больш. Таксама Юры Караеў пацвердзіў, што ў 2 асуджаных, якія адбываюць пакаранне ў месцах адкрытага тыпу, выяўлены COVID-19. Адзін з пацыентаў ужо выпісаны. Кіраўнік сілавога ведомства кажа, што распаўсюд інфекцыі ў калоніях і следчых ізалятарах удалося стрымаць. Адміністрацыя Беларускага нацыянальнага тэхнічнага універсітэту паскардзілася ў міліцыю на дзеянні адміністратара тэлеграм-каналу «Отчислена» Ігора Кабушкіна, які раней стварыў петыцыю за адстаўку рэктара гэтай навучальнай установы. Цяпер міліцыянты праводзяць правяранне паводле крымінальнага артыкулу 369 «Парушэнне парадку арганізацыі або правядзення масавых імпрэзаў». Такім чынам, Кабушкіну, які ёсць студэнтам іншай навучальнай установы, БДУІР, пагражае да 3 гадоў зняволення. Сам маладзён мяркуе, што заява БНТУ стала адказам на гэтую петыцыю. У ёй даводзіцца, што рэктар установы Сергей Харитончык робіць недальнабачныя дзеянні ў сувязі з эпідэміялагічнай сітуацыяй. Да гаспадарства даходзяць самыя розныя сігналы пра драматычныя сітуацыі ў розных рэгіёнах краіны, напрыклад, Бушачы, Буда-Кашалёва, Віцебшчына і Гомельшчына. Нашы журналісты накіраваліся туды, каб спраўдзіць усе чуткі. У Бушачах пабываў Віталь Скрыль, які з намі цяпер на сувязі. У Буда-Кашалёве Ларыса Шчыракова таксама на сувязі. Спачатку пра Бушачы. Віталь, як выглядае сітуацыя, што ўдалося пабачыць на месцы? Привет, Сергей. Ситуация в райцентре довольно неоднозначная.
Усе ведаюць, што ёсць хворых на пнеўманію вельмі много, ёсць каронавірусам пацверджаны, хварэюць медыкі, людзі называюць у горадзе канкрэтныя імёны сваіх сваякоў, якія ляжаць, імёны знаёмых, якія памерлі ад каронавіруса, але пры гэтым такой нейкай масавай смяротнасці няма. То бок, сітуацыя не выходзіць за межы нормы, і я размаўляў з прадстаўнікамі рытуальнай крамы, яны гавораць, што смяротнасць, в прынцыпе, такая ж, як была на ўзроўні мінулага году. Яна не вырасла. Так, хворых много, так, больница забітая людзьмі, чым адна інфекцыйная і асноўная больница занятая хворымі, але, яна пад кантролем. То бок, гэта бачна, што медыкі пакуль што спраўляюцца, і па жыхарах бачна, што яны не панікуюць. Калі мы адыходзім ад той жа больніцы, дзе людзі сядзяць звонку ў масках, унутры ў масках, людзі прыходзяць з пнеўманіямі, кантакты прыходзяць, то мы адыходзім літаральна на 200 метраў ад больніцы, і горад жыве сваім жыццём, людзі ходзяць без масак, яны па-ранейшаму ведаюць, што людзі хварэюць, але неяк не баяцца гэтага. То бок панікі няма, сітуацыя не катастрафічная, але даволі складаная па колькасці хворых. Ларыса, як выглядае сітуацыя ў Буда-Кашалёве? Ці там сітуацыя горшая, ці таксама ўсё спакойна, хаця ёсць чым напружвацца? Я думаю, что ситуация подобная на Витебщину, и лічу, что гэтыя лайскія заголовки «Буду накрыл коронавирус», не адпавядаюць рэчаіснасці. Хаця ёсць інфармацыя, канкрэтныя выпадкі, канкрэтныя прозвішча медперсонала, які захварэў, і нават 2 чалавекі памерлі, гэта медсястра з хуткай дапамогі Галіна і Вадзім, кампутаршчык, які працаваў у шпіталі, які абслугоўваў усе кампутары ў шпіталі. Ёсць канкрэтная памерлая, ёсць тыя, хто захварэў, але сітуацыя не трагічная, такого масавага мора альбо масавай захворванасці там мы не ўбачылі, таму што, як не ўбачылі, мы не пачулі ад людзей, таму што такое не схаваеш. І апроч таго, трэба заўважыць, што ў Буда-Кашалёве, напэўна, у адрозненне ад Ушача, там людзі не ляжаць у шпіталі, ковід-пазітыўныя не ляжаць у шпіталі, а іх перапраўляюць у Гомель. То есть, вось такая сітуацыя. То бок, па сутнасці, не зусім усё так драматычна, як пра гэта пішуць у загалоўках медыі. Як бачым, і ў Шачах, і таксама ў Буда-Кашалёве, хаця, канешне ж, будзем прыглядацца да гэтых гарадоў і да гэтых рэгіёнаў, дзе выпадкі каронавірусу відавочна ёсць, і смерці таксама. Пра Вушачы Віталь Скрыль, пра Буда-Кашалёва Ларыса Шчыракова. Ларыса, яшчэ хочаш штосьці дадаць? Да, я просто вельмі важна, просто хочу зрабіць ремарку, потому что у нас все вельмі шкадуюць лекараў, якія мусяць працаваць з людзьмі, і такім ад іх заражаць. Але мы часто забываем, што і сам лекар, які працуе са звычайнымі пацыентамі, ён может быць неабаронены без респіратараў, не маючы сродкаў індывідуальнай абароны, ён может быць крыніцай інфекцыі для гэтых хворых. І чалавек, які ляжаў там з адной хваробай, там у нейкай невралогіі, ён можа захварэць, і такія выпадкі ўжо ёсць, яны мне вядомыя, што чалавек альбо захварэў, нават памёр ад каранавіруса, хаця лікаваўся ад зусім іншай хваробы. І пра гэта трэба казаць, што лекары, якія працуюць з іншымі пацыентамі, там гастра, лор, невралогія, кардыалогія, роддомы і так далей, яны павінны быць забяспечаны сродкамі індывідуальнай абароны, таксама рэспіратарамі там такіх узроўняў, каб проста не заражаць сваіх пацыентаў. Бо гэта праблема. Дзякую, калегі, за гэтую інфармацыю. Будзем сачыць за справай, а ўжо цяпер жыхары Буда-Кашалёва. За Буда-Кашалёва тут вроде бы как более или менее спокойно. А вот Гомель там, да, действительно накрыло очень хорошо. Все замалчивается, все скрывается. Я сам живу, сам местный, тут родился в Буда-Кашалёве. Я с повязками не ходил, ходить не было. Если не смотришь телевизор, то себя чувствуешь спокойнее. Делаешь свою работу, ходишь на работу, занимаешься огородами сейчас. Этот вирус – это тот второй грипп, только с осложнением. Но я хочу сказать, ангина тоже очень опасная, очень даже опасная ангина. Поэтому вы видите, как я хожу. Болеют люди, так они все время болеют, и пневмонией болеют. С праку веку было так.
Вот так я могу только вам ответить. В основном с интернета все узнаем. Так никто ничего вроде бы не говорит. Как у нас президент говорит, у нас ничего нету, а люди потом во всем мире есть, у нас нету. Ну что это? Ну, у него может быть и психоз, а у людей-то не психоз. Людям надо знать, чего опасаться, чего бояться. Страшновато как-то, как на фронте. Можешь сам не сегодня-завтра заболеть. Лукашенко сегодня уступал. Парад будет у нас все, как положено. А что мы не заслужили? Заслужили. З намі на сувязі Аліна Нагорная з Рагачоўскага района. Добрый день. Добрый день. Спадарня Аліна, вы написали у сябе на Фейсбуку драматычны пост, які пачынаўся словамі «Маю бабулю забіваюць». Ваша бабуля знаходзілася на той момант у Баранавічах у лякарні. Што здарылася? Якім чынам забівалі вашу бабулю, як вы кажаце? Ёй стало кепска 26 красавіка, і ёй прыпісалі антыбіётыкі. І ад гэтых антыбіётыкаў ёй стала яшчэ горш, стала яе ванітаваць, і калі стала ўжо зусім кепска, яна выклікала хуткую, і ёй паклалі ў лякарню. І справа была ў тым, што ёй не казалі пра дыягназ, нам не распавядалі, чым ёй лікуюць. Увогуле не хацелі з намі размаўляць, ні медсестра, яна таксама не хацела ні называцца, ні называць, як завуць доктара. І так атрымалася, што мы проста нават не ведалі, што мы ёй можам перадаць, каб ёй дапамагчы. Адзінае, што мне ўдалося у яе даведацца, што ёй не даюць ніякіх вітамінаў, і мне прыйшлося вывучаць шмат тэкстаў, каб зразумець, якія вітаміны ў гэтым выпадку лепш даваць як падтрымліваючую тэрапію. І гэта прыйшлося мне рабіць самой. Таксама я ведаю, што ёсць пратаколы караніка, якія таксама мне давялося вывучаць, згодна з якімі такім пацыентам, так як тэст у Беларусі робіцца не так, як там у Польшы за цягам сутак, а робіцца там часам па 10 дзён, робіць камп'ютарную томаграфію, якая паказвае сітуацыю з лёгкімі. Але гэту томаграфію там не робяць. Увогуле ўсім гэтым больш за сотню пацыентаў, якія знаходзяцца ў гэтым аддзяленні. У вашай бабулі, я так разумею, пацверджаны дыягназ каронавірусу? Не, ніякі дыягназ не пацверджаны. Ёй замест томаграфіі зрабілі рэнтген, пасля згубілі здымак, і ўчора ёй зрабілі яшчэ адзін рэнтген. Але дыягназу ніякага не стаіць, і яна вось сама не разумее, як ее могуць толькі лячыць, незразумела чым, нейкія уколы, таблеткі, ад якіх яна не можа есці, калі няма ніякага дыягназу. А тэст у нас робіцца ад 7 до 10 дзён вось у Баранавічах. Хаця гаворка ідзе пра тое, што павінна нібыта ўсё рабіцца досыць хутка. Ці маеце цяпер кантакт з бабуляй, што яна кажа, і як у гэтай сітуацыі будуць і могуць развівацца падзеі? Ну вось я сёння апошні раз з ёй стэлефаноўвалася, яна ўжо крышачку лепш кажа, ўжо крыху можа есці, кажа пра тое, што яе пераводзяць у Брэст, яна з гэтым згодная. І таксама ўжо па-іншаму пачалі размаўляць у лікарні, напэўна, прачыталі, напэўна, гэта паўплывала, таму што больш ветліва пачалі ставіцца і сказалі, што так, там будзе лепшае лячэнне. Атрымалася, што ў ёй пачаліся нейкія праблемы з сэрцам, хаця раней нічога такога не было. Я спадзяюся, што яны не з-за гэтага лячэння пачаліся, і таму яе пераводзяць у Брэст. І вось мы таксама спадзяемся, што гэта неяк станоўча паўплывае на яе стан. Будзем таксама спадзявацца, што лепш будзе са здароўем, са станам бабулі. Дзякую вам за тое, што дзеліцеся такой інфармацыяй, бо яна вельмі важная для кожнага з нас у гэты няпросты час. Аліна Нагорная з Рагачоўскага района, а бабуля, якая знаходзілася ў Баранавічах у лякарні, і цяпер яе будуць перавозіць у Берасці. Дзякую. Кіраўнік дзяржавы заахвочвае наведаць Менск 9 траўня. А ў сеціве парад ужо называюць парадам смерці, бо колькасць памерлых, а таксама захварэлых на каронавірус ніхто не адмяняў. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. Для вас працаваў Сергей Падсасонны, гэта быў Белсад Зум. До сустрэчы.